Вітаем 9 жніўня, нядзеля, і ў студыі Дзені Студзінскі, Кацярына Раецкая. Вы глядзіце раніцу з Белсатам. І, здаецца, не трэба тлумачыць, што сёння наша раніца будзе вельмі асабліваю, бо сёння чарговая 6-я гадавіна пратэстаў пасля выбараў 2020 года. Дзень, што назаўсёды змяніў жыццё сотняў тысяч нашых суайчыннікаў. Як ставіцца да вынікаў тых падзеяў, чаго нам не хапіла ў 2020 годзе, каб перамагчы? Сёння шукаць адказ на гэтыя пытанні мы будзем разам з гасцямі нашай праграмы. А яшчэ мы абавязкова ўзгадаем, што беларускі дэмакратычны рух мае глыбокія карані. Мы пагаворым з госцем, які быў кандыдатам на выбарах 2010 года і з тымі, хто займаўся палітычным актывізмам у 2006. У каментарах, калі ласка, сёння пішыце, якою вы бачыце Беларусь праз 20 гадоў. Якая будучыня падаецца вам больш рэальнай? Ну і, мабыць, якіх чорных лебедзяў нам чакаць. Пра ўсё гэта мы сёння пагаворым, а вы, калі ласка, пішыце каментары, будзем іх чытаць. А пачнём з таго, што, нагадаем, здаецца відавочнае. Супраціў уладзе Лукашэнкі пачаўся не ў 2020 годзе. Першыя прэзідэнцкія выбары ў незалежнай Беларусі адбыліся ў 1994. У другім туры перамог Александр Лукашенко, на той момант 39-гадовы дэпутат Верховнага Савету. Ён атрымаў больш за 80% галасоў і стаў першым кіраўніком краіны пасля распаду СССР. После принятия присяги первым белорусским президентом народу стало хоть немного легче. Тады масавых пратэстаў пасля выбараў не адбылося. Аднак ужо праз год у Беларусі пачаўся палітычны крызіс. У 1995 годзе прайшоў рэферэндум, на якім змянілі дзяржаўную сімволіку. Надалі расійскай мове статус дзяржаўнай і пашырылі паўнамоцтвы прэзідэнта. У 1996 новы рэферэндум, які яшчэ больш узмацніў уладу прэзідэнта і дазволіў яму фактычна перафармаваць палітычную сістэму, стаў прычынай першых маштабных пратэстаў. Гэтыя падзеі атрымалі назву «Менская вясна». Акцыі працягваліся некалькі месяцаў, але ўлады іх жорстка спынілі. Пасля выбараў 2001-га, калі Лукашенко атрымаў другі тэрмін, таксама праходзілі акцыі нязгоды, аднак яны не сталі маштабнымі. Больш прыкметным быў пратэст пасля выбараў 2006-га. Тады апазіцыйныя кандыдаты Александр Міленкевіч і Александр Казулін не прызналі вынікаў галасавання. Іхныя прыхільнікі выйшлі на Кастрычніцкую плошчу ў Менску. Пратэст перарос у намётавае мястэчка, якое некалькі дзён існавала ў цэнтры сталіцы. У выніку яго разагналі сілавікі, а ўдзельнікаў затрымалі. Наступныя прэзідэнцкія выбары ў 2010-м сталі яшчэ адным пераломным момантам. Пасля абвяшчэння афіцыйных вынікаў на вуліцы Менску выйшлі дзесяткі тысяч людзей. Яны патрабавалі правесці новыя выбары і пералічыць галасы. Аднак акцыя завяршылася жорсткім разгонам. Былі затрыманыя сотні людзей, у тым ліку некалькі кандыдатаў у прэзідэнты. Выбары 2015 года сталі выключэннем. Нягледзячы на крытыку з боку апазіцыі, міжнародных назіральнікаў, буйных паслявыбарчых пратэстаў у краіне не адбылося. Кульмінацыяй усёй гісторыі беларускіх пратэстаў стаў 2020 год. Пасля абвяшчэння выніку выбараў, паводле якіх перамогу атрымаў Александр Лукашенко, сотні тысяч людзей па ўсёй краіне запатрабавалі сумленнага падліку галасоў і новых выбараў. Пратэсты працягваліся некалькі месяцаў і сталі самымі маштабнымі ў сучаснай гісторыі Беларусі. Гэта напамін пра тое, што 2020 год гэта у тым ліку вынік усяго таго, што адбывалася ў Беларусі за гады яе незалежнасці. І вось побач з намі зараз журналіст радыё Свабода, сведка многіх узгаданых падзеяў Дмітрый Гурней. Ай-яй-яй. Дзім, вітаем. Вітаем, дзякуй вялікі, што пагадзіўся прыйсці да нас, не гледзячы на раніцу. Першае пытанне. Ты назіраеш за выбарамі, пачынаючы з 2006 года, так? З першага. З 2001 года. Слухай, была некая надзея, што Лукашенко аддасць уладу, вось, дзякуючы дэмакратычным выбарам? Калі-небудзь была такая надзея? Ну, калі мне было 18 гадоў у 2001 годзе, безумоўна, у мяне была такая надзея. Я думаю, што беларускае грамадства, яно таксама такое маладое, шмат у чым палітычна неадукаванае. Ну, на жаль, я мушу так сказаць, это не ацэнка некая негатыўная, проста гэта канстатацыя факту. І многія людзі спадзяваліся, верылі, яны думалі, што ўсё адбываецца па законе. Зрэшты,
У 20-м годзе мы бачылі кінтэсенцыю гэтай такой наіўнасці, калі людзі ўсё яшчэ верылі, што гэта магчыма. Пасля таго, як Лукашенко 30 гадоў крок за крокам будуе дыктатуру, а калі дыктатар будуе дыктатуру, а не прыходзіць на гатовае, это значна горш, таму што ён кантралюе кожную кропку, так? Кожную дзялянку, як цяпер кажуць. І ён ведае дакладна, што зрабіць лепш, дзе заціснуць. Ён 30 год у шапку не спаў, а беларусы, на жаль, адукоўваліся пакаленне за пакаленнем. Мы можам сказаць, што ўсе гэтыя 30 гадоў Лукашенко рыхтаваўся да 20-го года. Рыхтаваў сябе, рыхтаваў сілавікоў. Я б сказаў, што Лукашенко жыве так, як быццам бы гэта яго на апошні дзень. Ён заўсёды кантралюе сітуацыю максімальна, бо хоць яго крытыкуюць як некага такога невука, гэта все-таки чалавек з пэўнай палітычнай інтуіцыяй, і ён цудоўна разумее, гледзячы на гісторыю Савецкага Саюза, напрыклад, на Гарбачова, яго такая сіндром Гарбачова. Ён ведае, што калі трошечкі паслабіць, ведаеце, гайку пачынаць адкручваць, яна пазней дасць табе ў лоб і ўсё разаб'е. Адкруціў жа. Была вось гэтая адкручаная гайка. Ну, вось ён пачаў губляць чуйку ў 19-м годзе, таму што яму яшчэ да ковіда. Яму здавалася, што як бы ён кантралюе сітуацыю, нейкі баланс знойдзены, там Макей дапамог яму, і гэта, відаць, дало... Дзень волі ў самым цэнтры Мінску. Ну, это была такая спроба знайсці нацыянальную згоду. Так, вы казалі, што 20-й год гэта вось наіўны беларускі народ, і гэта квінтэсенцыя таго, што у такіх урокаў, якія не вывучылі, напрыклад. Але калі гэта разумелі эксперты, разумелі журналісты, разумела апазіцыя, чаму маўчалі, чаму не было нейкіх парадаў пра тое, як лепей рабіць беларускі пратэст? Адкуль вы ўзялі, што не было парадаў? Не было. Ну, давайте так, на нашем дзяржаўным тэлебачанні не было. Мы не чулі гэта. У тэлеграм-каналах не было. Але які вы парады хацелі? Выходзіць на вуліцу ці што? Не, ну калі ёсць нейкі план, ці ёсць нейкія памылкі, якія вывучылі за там нулевыя, 90-е, 10-е. Не, ну я, ведаеце, я прыхільнік сам па сабе таго, што ніякага ідэальнага плану быць у прынцыпе не можа, таму што ўсё заўсёды залежыць ад суплёту мільёну акалічнасцяў. Гэта залежыць ад слабасці рэжыму, гэта залежыць ад нейкіх іхных памылак. Зрэшты, калі б Лукашенко не пачаў разгонваць адразу ў дзень выбару пасля гэтага, магчыма, нічога ўвогуле не было б. Ён кантраляваў бы сітуацыю далей. Але людзі, которые, ну, як бы, мелі нейкія іншыя прапановы, як себе паводзіць, ці што рабіць усе там 30 гадоў, конечно, былі. Але ці іх мае хтосьці слухаць, ну, гэта таксама наіўна верыць, што хтосьці будзе слухаць кагосьці, хто напіша нешта ў тэлеграме. Ну, розныя людзі нешта пішуць, а чаму іншыя павінны верыць? У Беларусі была велізарная праблема да 19-го года, паколькі была слабая камунікацыя ў грамадстве, так? Людзі былі падзелены. І я думаю, што толькі прыблізна ў 20-м годзе яны ўбачылі, колькі іх, так? Дзякуючы выбуху, у тым ліку вось это тэлеграма і іншых сацыяльных сетак, да гэтага это ўсё было вельмі разрознена, і людзі не верылі. Яны заўсёды былі, я думаю, што прыблізна там палова, амаль там супраць Лукашэнкі моцна была. Але проста, ну, яны не маглі, як у Польшы, дзе мы знаходзімся, кажуць, не маглі палічыцца, то есть яны не ведалі, колькі іх. А ці змянілася ўяўленне беларускай апазіцыі, дэмакратычных сіл, журналістаў, беларусаў увогуле пра то, якім шляхам трэба было ісці? Вось зараз, калі вярнуцца ў 2020 год, нешта Зміцер Гурневіч змяніў бы асабіста? І увогуле дэмакратычныя сілы? Я маю той камфорт, што я не палітык, я не мушу нікога вучыць і не займацца маралізатарствам. Сам для сябе? Не, ведаеце, я думаю, што ў 20-м годзе беларусы далі сябе 100%. Калі хтосьці крытыкуе беларусаў за тое, што яны станавіліся на лавачкі, яны такія былі рахманы. Добра, але мы памятаем першыя 4 дні, памятаем барыкады, памятаем забойствы. Пратэсты былі вельмі розныя. І гаварыць беларусаў, называць іх ружовымі поні, могуць людзі вельмі цынічныя, неадукаваныя, больш за ўсё неадукаваныя, я думаю. Все было вельмі па-рознаму. Тут проста праблема ўся аказалася ў тым, што беларусы недаацанілі амаральнасці ўлады. А самі беларусы, мне падаецца, у 20-м годзе выклаліся на 100%, рабілі ўсё, што маглі. І па прыкладзе, я заўсёды ставлю прыклад Польшы 80-х гадоў, яны таксама стварылі мільённую салідарнасць, былі пратэсты, так званы карнавал салідарнасці, камуністы, здавалася, ўжо лапкі складуць, а потым праз год увялі ваеннае становішча і пад асфальт закаталі ўсю салідарнасць, і на 8 гадоў не магла нічога зрабіць. Ну, у нас 6.
Вы зараз даеце нам прыклад польскай салідарнасці, польскай апазіцыі, напрыклад, але вы назіраеце за беларускай, там, 90-е, нехта назіраў за 90-ми, нулявыя, 10-е, 20-е. Чым вось гэтыя пакаленні беларускай апазіцыі адрозніваюцца і ці, мабыць, падобныя? Вось чаму мы не можам перакрочыць вось такі, не зрабіць гэты пераварот? Чаму ўсе робяць адны і ты ж памылкі? Я не лічу, што людзі нейкія або пакаленні розныя асабліва. Я думаю, што яны дзейнічаюць у розных умовах. У 90-х гадах людзі пачыналі дзейнічаць у палітыцы, у рэальнай палітыцы. Быў Верховны Савет, былі незалежныя медыа. І яшчэ прыблізна, я думаю, што да сярэдзіны 10-х гадоў гэта эліта палітычная і апазіцыйная, і ўладная, яна як-то была адна. Пазней пачалі падрастаць маладыя палітыкі. Іншыя выхоўваліся ў іншай ужо культуры. І тыя старэйшыя не да канца іх ужо разумелі. Это такі разрыў пакаленняў быў. Але ці яны штосьці маглі зрабіць інакш, лепш, эфектыўней, нічога не зробіш супраць ломанем прыёма. Ну просто такая сістэма. Это тая самая сістэма, чаму літоўцы ці эстонцы не маглі выйсці з Савецкага Саюза, там, напрыклад, у 70-е гады. Яны змаглі это зрабіць толькі тады, калі ўзніклі спрыяльныя умовы, калі Гарбачоў пачаў перабудову, просто эта сістэма пачала лажыцца. А да гэтага, што б яны не рабілі, маглі танцаваць на галаве, яны б нічога не зрабілі. Так, згодзін. Правакацыйнае пытанне. Падкрэсліваю, правакацыйнае. Я люблю правакацыі. Ці трэба было ў жніўні 20-го года браць зброю, напрыклад? Каму? Пратэстоўцам. Адкуль яны возьмуць? Не, як бы... Трэба ці не? Я зараз гавару не як журналіст, а просто гавару як беларус. Узброены супраціў – гэта вайна. Я, напрыклад... Грамадзянская вайна. Любая, да. Грамадзянская, гэта завірэнні, гэта, магчыма, разруха ў краіне. Я супраць такога сцэнару. Як беларус. Не як журналіст, я не выказваю зараз пазіцыю некага медыа. Я лічу, што згоду і мір трэба цаніць і захоўваць і старацца яе пранесці. Таму што можна знішчыць краіну. Які тады сэнс змагання 30 гадоў там, за незалежнасць Беларусі, калі проста яе не будзе. Мы жывем не толькі ў дыктатарскай краіне, але побач з суседам самай небяспечнай краінай свету. І тут паводзіць сабе трэба вельмі акуратна. Я ведаю, што некаторыя скажуць, а вы, беларусы, такія хітренькія, вы пастаянна там будзеце адсидзіцёся ціхенька і будзеце самымі разумнымі. Але калі, заўсёды прыклад такі, калі ў доме проста хтосьці, ведаеце, у велізарным доме ёсць буяніць, сусед б'е, не трэба адразу лезці на ражон, таму што ён можа там застрэліць, зарэзаць. Трэба сябе паводзіць вельмі акуратна. І мне падаецца, што мудрасць беларускага народу дастаткова добры пакуль што яго вядзе. Пры ўсіх мінусах нашай сітуацыі. Я чамусьці таксама заўсёды з велізарным домам параўну. Бо так яно ёсць. А калі не казаць пра 20-й год, а нагадаць нейкія падзеі, якія ў іншыя гады былі вельмі істотнымі, мабыць, гістарычнымі, мабыць, драматычнымі для беларускіх пратэстаў ва ўсе гады, якія мы памятаем. Ну, я думаю, што выбары, цыкл выбарачны, ён прыблізна такі самы заўсёды. Некая надзея, уздым, пазней усіх пабілі, пасадзілі, вызвалілі, невялічкая адліга. І заўсёды тое самае. Мне падаецца, што все-таки за 35 гадоў незалежнасці будзе 25 жніўня ў Беларусі. Самыя важныя падзеі адбываліся ў 96-м годзе, калі адбыўся ўжо канчатковы паварот на дыктатуру, некаторыя называюць гэта дзяржаўным пераваротам. Тады яшчэ была спроба гэта все адкруціць, хаця я сумняюся, што ўжо тады Лукашэнку можна было скінуць. Не, 20-й год, бясспрэчна, это самая важная падзея. Яна разбудзіла народ, показала, і я учора гаварыў з сацыолагам Андрэем Вардамацкім, ён сказаў, што просто такія змены, которые адбыліся, каб іх адвярнуць назад у бутэльку, знаете, заліць, там, ці куды, як назваць это, спатрэбіцца больш за 10 гадоў рэжыму, ці там, на 15 гадоў. А як ты ставішся, ты як журналіст, асабіста ставішся да тых, хто, ну, скажем так, празрэў, пераабуўся толькі ў 20-м годзе? Вельмі добра. Слухайце, палітыкі, тэлеведоўцы, мабыць. Пра гэта ж усе і мараць, каб большасць беларусаў была там за дэмакратыю, за свабоду. І калі людзі робяць у сваёй галаве працэс, паварот, працу над сабой, дык гэта трэба вітаць, а не гаварыць, о, яны пераабуліся. Слухайце, сёння 90% беларусаў, 95% размаўляе па-расейску. Я, напрыклад, хачу, каб 100 гаварыла па-беларуску. І калі кожны будзе пераходзіць, я буду толькі это вітаць, а не гаварыць, о, так ты ж гаварыў не надо па-расейску, чого ты перайшоў на беларускую мову? Это ўвогуле дзіўны падыход, і ён абсалютна вядзе ў тупік. Але ёсць тады пытанне, зараз мы назіраем за прапагандыстамі, назовем іх так, тэлеведоўцамі, якія працуюць зараз яшчэ на беларускам тэлебачанні. Мы кажам, ой, там, ну, не ведаю, Гігін ці там Тур, якія, ну, не вельмі добрыя асобы. Але, напрыклад, праз некалькі гадоў, праз 10 гадоў яны скажуць, мы ж не разумелі, а зараз мы зразумелі. То бок мы таксама вітаем іх у нашых радах. Ну, я б сказаў,
Все ж таки ёсць нейкія парушэнні, якія нельга. Сярод іх я ўжо бачу некаторых латэнтных экстрэмістаў, латэнтных змагароў. Можна прасачыць, хто з іх стараецца, шчыруе, а хто не. Ведаеце, ясна, што ёсць людзі цынічныя, которые зробяць пэўную змену, і мы, конечно, будзем іх адпаведна ацэньваць па іх пладах, скажем так. Але по-любому я ўсё роўна лічу, што калі чалавек змяняе думку, гаворыць па-іншаму, робіць па-іншаму, окей, ну трэба это вітаць. Натуральна, тую адказнасць за то, што ён рабіў, ён мусіць яе несці, узяць. Гэта можа праяўляцца ў розных абсалютна іпастасях, у розных формах. Я нават скажу больш. Зноў жа прыклад Польшчы, просто я таксама ведаю эту краіну добра. Калі распаўся Савецкі Саюз і Польша стала незалежнай, посткамуністы адразу прайгралі, выйграла салідарнасць, але праз 5 гадоў посткамуністы вярнуліся, Александр Кваснеўскі. І менавіта гэта сіла посткамуністычна ўвяла Польшу ў Еўразвяз і ў НАТО. Ці павінны мы асуджаць польскіх посткамуністаў за тое, што навялі ў Еўразвяз і НАТО? Я б не асуджаў. Ну, сістэму немагчыма асуждаць. Магчыма асуждаць непасрэдных удзельнікаў гэтай сістэмы. Ці хтосьці асуджаў Кваснеўскага, які быў міністрам у часы Польскай Народнай Рэспублікі камуністычным, так? Што ён пазней плакаў, калі ўздымалі сцяг Еўразвязу, НАТО. Польшча была свабодная пры ім, яна замацавалася як свабодная краіна. І калі, напрыклад, умоўна кажучы, Наталья Качанова праз 2 гады пераабуецца і будзе весці Беларусь у Еўразвяз і НАТО, я, напрыклад, публічна не буду крытыкаваць Наталью Качанову, калі яна так будзе рабіць, але калі яна будзе Беларусь цягнуць у Расею, гаварыць, што трэба быць у саюзе з Расіяй, без Расіі мы умрём, конечно, это не так, бо па фактах можна растлумачыць, што это не так. Чаму у Беларусі кожнае новае пакаленне палітыкаў вымушана вучыцца на асабістых памылках? І ці ёсць супрацоўніцтва апазіцыі? Чаму ёсць жа прыклады, папярэднія прыклады? Я так лічу, што кожнае новае пакаленне вывучае табліцу множання. Я раблю памылкі сваіх бацькоў, мои дзеці будуць рабіць мае памылкі, яны ўжо робяць мае памылкі. І гэта абсолютно нормально, таму што я думаю, што гэта наіўна казаць, што людзі вучацца там на памылках. Некаторыя могуць рабіць нейкія высновы, напрыклад, але я думаю, што варта набіць гус на галаве, каб проста адчуць, што гэта баліць. І вот тады рабіць ужо наступны крок, некі іншы. Гэта вельмі па-чалавечы, гэта пра народ, пра людзей, але мы кажам пра палітыкаў, мы кажам пра апазіцыю, якая, ну, нібыта павінна мець нейкую стратэгію, нейкі план, бо калі кожнае пакаленне апазіцыі кажа пра то, а мы вось не думалі, што будуць біць. Я калі там чую Віктор Бабарыка, а я вось не думаў, што будуць затрымліваць і што яно так. Ведаеце, ёсць вельмі шмат розных момантаў, людзі розныя, характары розныя, імпульсы розныя, розныя умовы. Але мне падаецца, што для кожнага пакалення беларускай апазіцыі павінна проста быць адзін фундамент. Гэта незалежная, беларуская, свабодная Беларусь. А рэшта ўжо, гэта як бы якім шляхам падыходзіць да гэтага. Можна, ёсць там лібералы, сацыял-дэмакраты, што заўгодна. А вот гэта павінна быць нязменна. Таму рабіць памылкі да гэтым шляху кожны будзе, але галоўнае прыйсці да гэтай мэты. Якой ты бачыш Беларусь праз 20 гадоў? 20 гадоў. 46-й год. 46-й год, это мне уже будзе 63. За пенсію буду сыходзіць. Не, ну я спадзяюся, што можна будзе сесці, напрыклад... У Беларусі заўсёды можна сесці. Менавіта, можна будзе сесці ў цягнік або ў самалёт, у нейкім Берліне ці Рыме, і без візы даляцець у Беларусь, а Беларусь на машыне паедзе ў Беласток, ці паедзе на Балтыйскае мора і не мусіць паказваць дакументы на мяжы, што гэта будзе адна прастора еўрапейская, так? І ніхто не будзе тэлефон паказваць на мяжы. Ну, это, прынамсі, план мінімум. Так. І я думаю, што у Беларусі цудоўная гісторыя. На якой мове хто? Хай хто гаворыць на якой мове, на якой ён жадае, але дзяржаўная павінна быць беларуская. Дзяржаўная. Я жыву ў Чэхіі, я дома размаўляю па-беларуску, а на вуліцы я размаўляю па-ангельску, па-чэшску, па-польску, на розных мовах. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Дзякуем за размову. Нагадаю, з намі быў журналіст Радыё Свабода Дзімітрый Гурневіч. А мы працягваем гаварыць пра тое, як беларусы гадамі супрацьстаялі дыктатуры. Для многіх беларусаў пасля 2020 года вулічны супраціў пачаўся нанова, але яшчэ за 2 дзесяцігоддзі да гэтага ў Беларусі ўжо існавалі моладзевыя рухі, якія вучылі людзей не баяцца. Найбольш вядомыя Малады фронт і Зубар. Малады фронт узнік у 1997 годзе. Гэта была не проста палітычная арганізацыя, а цэлая школа грамадскай актыўнасці. Яна аб'ядноўвала маладых людзей, якія адстойвалі беларускую мову, нацыянальную культуру, незалежнасць краіны і дэмакратычныя каштоўнасці.
каштоўнасці. Менавіта праз малады фронт прайшлі дзясяткі будучых палітыкаў, журналістаў, праваабаронцаў і грамадскіх лідараў. Арганізацыя праводзіла вулічныя акцыі, інфармацыйныя кампаніі, абараняла курапаты, дапамагала арганізоўваць пратэсты і неаднаразова атрымлівала ад дзяржавы адмову ў афіцыйнай рэгістрацыі. У 2001 годзе з'явіўся Зубар. Ён стаў сімвалам новага пакалення супраціву. Натхнёны сербскім рухам «Адпор», Зубар рабіў стаўку на негвалтоўны пратэст, крэатыўныя акцыі, налепкі, графіці, флэшмобы і хуткую самаарганізацыю. Яго ўдзельнікі казалі, галоўная зброя супраць аўтарытарызму – салідарнасць, асабістая смеласць і масавасць. Ні малады фронт, ні Зубар не здолелі змяніць уладу. На гэта былі аб'ектыўныя прычыны. Поўны кантроль дзяржавы над выбарамі, судамі, міліцыяй, дзяржаўнымі медыя, а таксама жорсткія рэпрэсіі супраць актывістаў. Арышты, крымінальныя справы, выключэнне з універсітэтаў, звальненне з працы. Усё гэта стала штодзённасцю для ўдзельнікаў рухаў. Але галоўнае яны ўсё ж зрабілі. Яны стварылі культуру супраціву. Менавіта там адпрацоўваліся метады самаарганізацыі, інфармацыйных кампаній, вулічнай мабілізацыі і негвалтоўнага пратэсту, якія беларусы пазней убачылі ўжо ў значна большым маштабе. Даследчыкі адзначаюць, што гэтыя рухі сталі важным этапам развіцця грамадзянскай актыўнасці ў Беларусі. Час ад часу Лукашенка згадвае іх дагэтуль, бо яны даказалі, нават ва ўмовах аўтарытарнай сістэмы моладзь можа самаарганізоўвацца, выходзіць на вуліцы і прапаноўваць людзям альтэрнатыву страху. Менавіта гэтага рэжым Лукашэнкі баяўся тады і працягвае баяцца сёння. Хочется верыць, што нягледзячы на рэпрэсіі, на стому, на ўсе праблемы, беларусы не страціць гэтай здольнасці да самаарганізацыі. І для натхнення размову пра моладзевыя арганізацыі і вулічныя акцыі працягне актывіст, блогер Павел Виноградов. Вітаем, Павел. О, блогер. Всегда Блогер? хотел быть блогером, да. Гэта нешта дрэннае зараз? Блогер гэта Ну ты ж блогер. Да, так и получилось. Всегда хотел быть блогером. Хотел. И тут получалось, что я, сам себя как блогер не ощущал, а там меня потом посадили, мне потом передают. В новостях пишут: блогер Виноградов. Вот добился. Вот это я красавчик. Слухай, И нюхаю парашу. глядзі, палітычны актывізм, палітыка, разумеем, актывізм, разумеем, палітычны актывізм. Дарэчы, я не зусім разумею, што такое палітычны актывізм. Это нешта браць, кудысьці ісці, Што в Беларусі, як это Вот выглядае? на Беларусі, менавіта беларускі палітычны актывізм. Вот, нет, ты все правильно понял. Значит, дело неблагодарное, политический активизм, естественно. Ты там, в основном, все, что ты получаешь, вне зависимости от того, что там думают люди какие-нибудь или говорит какая-нибудь пропаганда, что мы тут все зарабатываем много денег. К сожалению, деньги ты в основном тратишь. Получаешь ты из хорошего это глубокое моральное удовлетворение. Ну и срока, люли ментовские. Ну, больновато бывает, а бывает не больно. Ну, так. В основном ты, короче, вот, ради глубокого морального удовлетворения. Оно им и согревает. З якога года ты уже атрымліваешь? Шестой год. Да, этот был розовый мальчик. Я надеюсь, что я до сих пор розовый мальчик. Не знаю, там что в кадре, возможно, видно, насколько я розовый. Глядзі, вось, мы зараз бачым, што гэта. Да, розовый мальчик, все Розовый правильно. ты Давайте так, вось для тых, хто романтызуе ўсё гэта, чым гэта адрозніваецца, чым палітычны актывізм адрозніваецца ад нейкіх творчых акцыяў, скажем так. То бок, гэта ж таксама нейкі перформанс. Вы ж таксама вось... Ад акцыі Олеся Пушкіна, чым Напрыклад. гэта адрозніваецца? От акции Олеся Пушкина это не отличается вообще Так само ничем. политичная Просто, я бы тоже тачку говна вывез на Октябрьскую площадь, но это уже сделал Олесь Пушкин, поэтому мне этого было как бы не к лицу уже делать. Да, если ты хочешь добавить чуточку творчества, то ты делаешь что-то вот подобное, но это не отменяет того, что ты получаешь за это глубокое моральное удовлетворение и тюремные срока. Вот, кстати, вот то, что там пока... нет, уже нет, но там акция с игрушками была. Значит, иногда происходят неожиданные вещи после того, что ты делаешь. Например, когда был плюшевый десант, когда ребята с самолета скидывали мишки. Вот, я с ними потом разговаривал. Они мне сказали, что они хотели лететь, не знали, что скидывать. Но тут потом посмотрели там на акцию с игрушками, нашу, которую мы первую делали, и решили, что это... Да, должны быть плюшевые игрушки. Какие? Медведи. Не знаю, что медведи. Ну, вот они, да, типа мы там вдохновились. Но я крайне рад, что меня тогда
посадили на сутки по административному аресту за эту акцию, потому что если бы меня не посадили на сутки, я бы поехал сидеть в СИЗО КГБ, потому что Суряпин, который первый выложил фотку, он поехал в СИЗО КГБ, чел, который сдал им квартиру, он поехал в СИЗО КГБ, а у меня как бы стопроцентное алиби. Я 100% к этому не причастен, я в тюрьме сижу. Вот и было клево. Я думаю, ну, спасибо, ребята, слава богу. Кажуть, что ты рекордсмен по сотнях. Сярод Сярод палітычных палітычных актывістаў. К сожалению, еще один сумасшедший, которого зовут Максим Винярский, все-таки меня опять перегнал и занял первое место. Вот я плетусь на почетном втором в данный момент. Я его тоже обгонял, вот, но он переработал. А колькі сотняў? Колькі гадоў, я не ведаю, месяцаў, усё гэта. Слушай, я точно не знаю, там где-то год на сутках административных отсижен. Вот. Да, Вы где-то так. даеце. Які сэнс палітычнага актывізму? Гэта дагрукацца да уладаў, да людзей? Ці абавязкова быць часткай нейкага руху? Вось, напрыклад, як казалі пра рух Зубр, гэта ўсё ж такі арганізацыя. Ці абавязкова туды ўступаць, ці можна быць такім асабістым? Слушайте, слишком хороший вопрос, я буду долго говорить. Давай. Короче, во-первых, нет, конечно, не обязательно. Не обязательно вступать в какую-то организацию. То есть меня в большую часть жизни спрашивали, а ты к какой вообще партии принадлежишь? А я ни в какую партию никогда и не вступал, собственно. Мне там все это неинтересно. Ну, ты хочешь делать движ, ты делай движ. Это этот вопрос. Дальше смысл. Есть два смысла. Твой личный и типа общественный. Тут уже не знаю, кому что важнее. Есть личный смысл. Это... Ну, ты видишь, что они мудаки. И если... Ну, ты что будешь делать? Ты можешь им сопротивляться, а можешь им не сопротивляться. И если я не буду им сопротивляться, я буду себя чувствовать очень сильно некомфортно. И мне не нравится себя чувствовать очень сильно некомфортно, и я поэтому, мне лучше делать и получить за это люлей, чем не делать, и я потом себя съем самостоятельно. Вот, это что касается личных вещей. Что касается вещей каких-то глобальных, вообще, в принципе, я, конечно, охреневший парикмахер из Березино, и с чего я взял, что я вообще смогу построить новую Беларусь, но я вот что-то взял это. Что я построю ее, вот. Значит, и да, хочу построить нормальную страну, а с этими мудаками ее построить не получится. И поэтому что такое нормальная краина? Нормально. Во-первых, мы никого не бьем дубинкой за то, что он с тобой не согласен. Это раз. Мы никого не садим в тюрьму за то, что ты там не согласен. Мы общаемся словами. Вот, если там выходит за какие-то рамки закона, может, тогда уже надо садить. Но пока мы общаемся словами, мы никого никуда не садим. Значит, мы перестаем врать. Человек имеет право врать, если он не государственный чиновник. Потому что государственный чиновник получает от меня лично зарплату. Ты мне по работе никогда, пожалуйста, не ври. И выборы, когда ты вот считаешь эти бумажки, ты давай перекладывай их в нормальные стопки вообще. Потому что если ты не будешь этого делать, я буду вынужден, как минимум тебе сказать, что ты мудак. И как максимум я могу и подзатыльник тебе дать. Вот так вот. Я придумал такую характеристику. Павел Виноградов — это 3А. Активист, анархист, акцыяніст. Мабыць, мне падаецца, анархіст, но анархіст, ты ж анархіст. Таксама чалавек, які будзе трымаць першыя акцыі новай Беларусі. Монарх-анархіст. Слушай. Демократичный анархо-монархист. Слушай, прекрати. Слава богу, там нет у тебя еще этого. Слава богу, все было на А, и нет морального авторитета. Потому что я авторитет аморальный. Значит, я додам. Давайте яшчэ пра рух Зубр
дакладней. Як рыхтаваліся акцыі, як рыхтаваліся пратэсты? Чаму, мабыць, гэты досвед не перайшоў іншым людзям, якія рыхтавалі ўжо Увогуле, што пратэсты такое ў рух 20-м? зубр? Ага. І ці былі, як вы кажаце, не ведаю, ці магу я цытаваць слова мудакі, ці былі нейкія дрэнныя асобы, не вельмі добрыя асобы у гэтым руху, напрыклад, вось Александр Шпаковскі нам узгадваецца, які таксама быў часткай моладзевага руху. Что вы пристали к этому гусю? Гэта твой калега. Я, ну, бывший, наверное, да. Значит так, ну, во-первых, вот начался момент, где я себя начинаю чувствовать некомфортно, потому что мне присылали вопросы редакторы. Вот этот вопрос там был, который вообще будут задавать. А я про рух зубр могу рассказать очень сильно мало. Я могу, единственное, что, ну, ради этого самого. Господи, Тату? у меня, на Будет меня тату? да. У меня понавешено тут сейчас будет обнаженочка. Не, ну, калі ёсць Вот. тату, так павінна быць гісторыя. Единственное, что... Я... Гэта да. мінскі аўтазавод, сімвал мінскага аўтазавода. Я фанат аккумуляторов Волод. Да. Жарт зразумела. Значит, так у меня в тюрьме все время спрашивают, это что за татуировка? Я говорю, я либо говорила, что я очень сильно люблю природу, и зубров в Беловежскую частности. пущу, так. И да, либо я фанат аккумуляторов Волод. Менты смеялись, все было весело. Так вот, значит, про зубр я могу рассказать крайне мало, потому что я застал зубра последние пару месяцев. Потом это все трансформировалось в какую-то организацию, название которой я не помню. Потом это трансформировалось в название организации «Европейская Беларусь». Мы были там правопреемниками. Там нас, бывших зубров, было много. Значит, конкретно про Зубровскую школу и как они готовили акции, я, ну, не знаю. Мне было 17. А давайте тады агулам давайте. Вось як рыхтуюцца акцыі, як павінны рыхтавацца? Бо, напрыклад, ёсць меркаванне, што ў 20-м годзе ўсё рабілі недобра. Дзяўчыны з кветкамі недобра, дзяўчыны са сцягамі недобра. Не ведаю, што там яшчэ. Трэба было біць. Маўляў, так нельга Трэба рабіць. было біць АМОН, Зброю а трэба было не браць. супраціў. Не трэба было пець песні ў дварах. Ну, то бок, все было не так. А як Отличный трэба? вопрос. Значит, в зубрах, когда ты туда приходишь, одной из первых вещей, которые тебе говорят, у нас ненасильственное сопротивление. Мы их не бьем. Когда они нас бьют, мы им тоже не отвечаем. И тут сразу логичный вопрос. Ни хрена себе, что прям не отвечаем. Да, прям не отвечаем. Вот. Потом нам, конечно, говорили, мы отвечаем, мы просто психаря. Да, за угол кого ее заведем, дадим ему люли, короче. И такие ситуации были, я знаю их куча. Вот, и тоже, как бы, ну это же ребята молодые, они иногда не выдерживают, ну, там, стараются, когда никто не видит, конечно, что-то отвечали. Но так делать было не надо. И я до сих пор считаю, что так делать было не надо. Когда ты начинаешь сражаться с государственным насилием, Отказ ты отрымливаешь. статистически, я сейчас только про статистику пока говорю, это заканчивается все плохо, потому что у нас оружия нет, у них оружие есть. Более того, у них еще есть легитимное право на насилие. І яны падрыхтаваныя. Да. То бок, У які них шлях еще есть застаецца? подготовка, они за это еще и получают деньги, наши. Значит, статистически, если взять революции в мире, то там, где было насилие на улицах, где было противостояние государства, даже если революция победит, а она, скорее всего, проиграет, и шансов гораздо больше, чем у ненасильственного сопротивления, то потом все резко превращается в кучу говна, вот, и становится еще хуже, чем было до этого. Это статистическая мировая штука по насильственному сопротивлению. Вот. Ну, то бок вынік типу, мы, ну, не трэба рабіць рэвалюцыю, не трэба рабіць пратэст. То бок, вось, які... Насилие не надо делать. Очень хочется. Я бы всех придушил. Ну, там, может, тут иногда мне хочется и всех взять, задушить. Вот. Потому что, ну, так делать нельзя.
Нельзя делать то, чего тебе хочется, если ты ответственный человек. Понятно, у нас эмоции, у нас там вот это вот все. Смотришь на то, что они творят, там, как, ну, сколько они людей убили, эти изнасилования дубинками в задницу. Ну, и ты, понятно, ты, там кипит, ты вот нет, так делать не надо. І тоді які тип супротиву ёсць? Супротиву актывізму? Напрыклад, вось такія прыклады акцыяў ці выйсця з гэтай сітуацыі. Я разработал стратегию победы революции в Беларуси. Я потратил на это время, у меня ушло на это 1,5 секунды. Значит, мы берем, выходим на улицу и не уходим оттуда. Это все. Больше делать не надо ни хрена. Не по воскресеньям. Что-то вот это. Не надо выдумывать сложных схем. Везде в мире, опять же, статистически, ну, они побеждали как? Они выходили и не уходили. Все. Больше делать не надо. Яны не уходили і... Вариант итальянского супротиву. Такие. Не, ну, А подожди, если ты Калі имеешь в виду итальянскую забастовку, нет. Так, мы чым ничего не вынік? робим. Мы ничего не робим. Не, у чым вынік? Гэта Ты эканамічны просто правал? Вышел на улицу и стоишь. Пускай тебя задерживают, пускай тебе делают, что хотят. Так, а ў чым для дзяржавы гэта які ўрон? У тым, што людзі не пойдуць на працу, у тым, што людзі не будуць зарабляць грошы, генераваць нейкі там валавы прадукт, ці у чым гэта? Акрамя таго, што ну хай стаяць, дождж ідзе, яны стаяць. Як быў у 2006-м, людзі не В уходили. 2006 нас было мало. Это раз, два. Нас же в 2006 потом развалили всех. То есть нас разогнали. Я, к То бок, сожалению, якой не эффект ад гэтага... Диктатуры ломаются. Я сейчас тебе точно не объясню. Мы с тобой на «вы». Вам. Точно не. Зачем мы с тобой на «вы»? Я тебе не объясню, как это конкретно происходит. Ну, я парикмахер из Березино. Не надо задавать мне сложных вопросов. Ну, но это работает. Я просто это знаю. Люди выходят на улицу, не уходят оттуда, не ходят на свои работы. Если ты там, не знаю, не врач, не аптекарь, ну, что это такое, знаешь, вот. Вот, не ходишь на работу, все, просто стоишь. Как конкретно там потом пропадают диктатуры, я точных механизмов не знаю. Но даже если их не бить, они просто, ну, видят, ну, все, нас больше не хотят. Они видят, вот нас больше не, мы больше не нужны. Слухай, прабач, а ўвогуле ты прымаеш удзел у акцыях пратэсту супраціву 2006 год, 2010 год, 2020 год. Як змянілася агульная сістэма супраціву акцый, пачынаючы ось за 20 гадоў? Да, тэлеграмная эпоха і пасля тэлеграмная. Короче, я застал зубровские пейджеры. Слухай, пейджер, было ж такое. Да. Факсы, пейджер. Значит, единственные люди, за счет которых выживала тогда эта пейджинговая компания, это были зубры. Когда уже под конец. Вот, потому что там постоянно неслись эти сообщения. Все, это было через пейджер. Там точки сбора, там вот это вот все. Сейчас, конечно, стало проще. Сейчас есть у нас интернет, у нас есть Телеграм, мы можем там что-то вкинуть. Люди, если им понравится, они поддержат. Если не понравится, не поддержат. Вельми істотная. Но это единственное, что вообще изменилось за это время, потому что, не знаю, я наблюдаю 20 лет, я не вижу каких-то фундаментальных изменений. То есть меняются просто инструменты, а фундаментальные штуки остаются теми же. И, слушай, насколько я знаю, они как бы, ну и 50 лет назад такие были, и как бы, ну, там польская солидарность, там, ну, все это. Да и мы сейчас носим какие-то... Тому, мне подается. Да, наверное, 1000 и что-то типа того. То есть, ну, смотри, мы там носим значки там за свободу, с погоней там или что-то типа того. В Польше носили эти резисторы, как resistance, сопротивление. Ну, все, суть одна и та же, просто меняются технические какие-то приблуды. Вот и все. Але ёсць досвід іншых краінаў, мы да яго звяртаемся, ну, нібыта для таго, каб натхніцца і так спадзявацца, што, ну, мабыць, у нас будзе аксамітная рэвалюцыя, мабыць, там рэвалюцыя роз, мабыць, паміранчовая рэвалюцыя, якая-небудзь ды будзе. Але ўжо пасля 10-га пачыналі гучаць такія разважанні пра тое, што у Беларусі, дакладна, у Беларусі пратэсты на вуліцах бессэнсоўныя. Что вы про гэта думаете? Ці былі яны пасля з сэнсам у 20-м годзе, напрыклад? Смотря кто какой вообще смысл вкладывает в то, что он выходит на улицу. Это же, ну, на самом деле зависит от людей. Когда-то выходить бессмысленно, когда-то есть смысл. То есть когда-то ты выходишь на митинг,
И я большую часть своей жизни так и выходил. Не потому, что ты думаешь, что что-то сейчас изменится после того, как ты пришел, а потому что ты не можешь туда не пойти. Ты знаешь, что тебя побьют сейчас и посадят. Вот. Ну, все равно, что ты идешь, потому что не знаю, по-другому никак. А якой ты бачыш Беларусь праз 20 гадоў? Это пытанне сённяшняга дня у нас. Слушай, я не... Ну, ванговать меня заставляете. Давай. Не, А мы все- ты бачыш, гэта не вангаванне. Гэта агульнае пытанне для всех гостей сёння будзе. Хай вось у нас Я, конечно, хочу, чтобы, ну, 46-й год. наступил киберпанк. Вот. В Беларуси людям не надо работать, если они не хотят, что все делают роботы уже. Вот. Я надеюсь, к тому времени Илон, наш Маск, уже все организует нам. Вот. Если кто-то захочет, он может переселить свое сознание в интернет. И лично я туда сразу уйду, потому что мне все надоели. і ви свого роду блогер. Да. Блогер-мизантроп. Вот. Я надеюсь, что мы сможем нормально рулить Белоруссию, как мы, а не как они. И мы, я не имею в виду эти мы, я и ты. Вот. А все счастливые обладатели синего паспорта, что у нас будет возможность влиять на какие-то решения, желательно на все. Вот. Ну и все будут делать роботы, а мы с тобой будем заниматься исключительно блогерством. Ой, Заменой. мне будзе ўжо тады... Ой, ё... Шмат. Сколько? 73 гады. Ну, гэта Ну нічога. ты и так старый хер, господи, ты седой, смотри. Ужо пайшоў. А ты уяўляеш сабе ва ўладзе? Да. Ким? У меня с некоторых времен я настолько охренел, что у меня появились политические амбиции. Якості кого? Якой... Мэр города Березино и Березинского района. Мне нужна именно эта должность. Я не замахиваюсь далеко. Я что-то теплом проникся вот к этой территории. И у меня отец оттуда, я потом туда переехал жить. И я хочу, чтобы там было клево. Но именно мэр, не председатель райисполкома, потому что это очень важно. Не надо мне назначений, мне надо, чтобы меня выбрали люди. Потому что если ты председатель райисполкома, ты отвечаешь перед тем, кто тебя назначил. Это должность назначаемая. Соответственно, ты всю свою деятельность строишь так, чтобы не разозлить того человека, который тебя сюда привел. А мэр – должность выборная. Тебя, твой начальник – это люди. И тогда ты строишь свою деятельность так, чтобы не разозлить свое начальство, то есть людей. Это важно. Если меня не выберут в мэра города Березино и Березинского района, я расстроюсь, но я это приму. А если выберут, я обрадуюсь и начну работать. Дякую, вялікі. З намі быў блогер, актывіст, будучы мэр Березино, І Павел Березинского Винограду. Дякую, вялікі. Шановне господарство, у нас зараз чакае яшчэ адна цікавая размова і сустрэча. На прошлым тыдні нам трапілася навіна, што італьянскі, ці, мабыць, іспанскі журналіст і пісьменнік Археміно Баро напісаў кнігу пад назвай «Бацька народу. Падарожжа ў беларускую дыктатуру». Мы не змаглі прайсці міма, зразумела, звязаліся са спадаром Археміно і спыталі, адкуль такая цікавасць да Беларусі. Hello, Археміно. Вітаю, Археміна. Вялікі дзякуй за гэтую размову. Дзякуй, што запрасілі. So, the first question, as it was written in a newspaper El Confidencial. Першае пытанне. Як пісала газета «Эль Конфиденциаль», у вас даўні глыбокі інтарэс да Беларусі, я сказаў бы, з юнацтва. Для вас гэта быў свайго роду схаваны сакрэтны куток недзе на ўскрайні Еўропы. Адкуль цікавасць? Што менавіта прыцягнула вашу увагу да Беларусі? Why was it? What did attract your attention in Belarus? When I was studying journalism in Madrid,
Калі я вывучаў журналістыку ў Мадрыдзе ў 2003 годзе, на першым курсе у мяне быў вельмі добры прафесар гісторыі. Ён распавядаў нам пра Савецкі Саюз, і я падумаў, што гэта быў вельмі драматычны перыяд у еўрапейскай гісторыі. У спробах дасягнуць утопіі сістэма парадзіла жах, тэрор, гулаг і рэпрэсіі. Гэта быў дзіўны парадокс паміж спробай стварыць рай на зямлі і тым вялікім злом, што атрымалася. Таму, калі я скончыў навучанне, я падумаў, што было бы вельмі цікава паехаць у Беларусь і на свае вочы паглядзець, як працуе аўтакратыя з пункту гледжання рэжыму і асабліва з пункту гледжання людзей, якія жывуць пры рэжыме. Ваше першае падарожжа ў Беларусь адбылося ў 2014 годзе, так? Не, у 2012. Усяго я быў у Беларусі 3 разы, двойчы ў 2012 годзе і один раз у 2014 годзе. Маё першае падарожжа было, напэўна, самым цікавым. Я 2 тыдні падарожнічаў па краіне заплечнікам. Я паехаў у Горадню, у Берасце, а таксама на поўдзень у закінутую вёску каля балота недалёка ад Гомля. Правёў некаторы час у Менску і скончыў сваю паездку на плошчы Перамогі. Я быў на парадзе з Лукашенком і ўсімі ветэранамі Другой сусветнай вайны, якім было ўжо пад 80. На свае вочы пабачыў гэтыя наратывы прапаганды. You are from Spain, but you live in the United States of America, in New York. Вы родам з Іспаніі, але жывяце ў Злучаных Штатах Амерыкі, у Нью-Йорку. І працуеце там. Ці можаце вы сказаць мне, па-першае, што ведае цяпер пра Беларусь звычайны еўрапеец і што ведае пра Беларусь звычайны амерыканец? І ці ёсць нейкая розніца? And is there any difference? Yes, certainly. I mean, in Europe, of course, as you will know. Вядома, ёсць розніца. Вы літовец, вы паляк, у вас больш глыбокія і дэталёвыя веды пра Беларусь, праз блізкасць. А калі вы француз, немец ці іспанец, напэўна, ведаеце крыху менш. Перад маім першым падарожжам у Беларусь многія лічылі, што гэта вельмі бедная краіна, былая Савецкая Рэспубліка. Але калі я прыехаў туды, я пабачыў, што яна не такая ўжо і бедная. Канешне, там былі праблемы, але гарады былі чыстыя, людзі працавалі. На той час яна была падобная да Літвы, калі вы наведвалі літоўскі або польскі горад гадоў 15 таму. Розніца з Беларусю была невялікая. А ў Злучаных Штатах ведаў пра Беларусь яшчэ менш. Увогуле ЗША гэта свой уласны свет, памерам як кантынент. І амерыканцы пачуваюцца ў чымсьці цэнтрам сусвету. А паколькі Беларусь краіна з насельніцтвам крыху больш за 9 мільёнаў чалавек, яе гісторыя цесна звязаная з Савецкім Саюзам. І яна не была ў навінах так часта, як, напрыклад, Украіна. Веды пра Украіну, вядома, павялічыліся пасля расійскага ўварвання ў 2014 і 2022 годах. З Беларусю ўсё інакш, таму звычайнаму амерыканцу яшчэ вельмі шмат трэба даведацца. What's the main aim of your book? Якая галоўная мэта вашай кнігі? Што вы хацелі паказаць нам, еўрапейцам, іншым нацыям, іншым людзям? Галоўная ідэя. The main idea. My book has several layers. У маёй кнізе ёсць некалькі ўзроўняў, калі так можна сказаць. Калі б мне трэба было выбіраць, то галоўная мэта — дапамагчы людзям распазнаць дэмакратычны спад. Калі ў вас ёсць дэмакратыя, яна заўсёды пад пагрозай захопу мафіі ці чалавекам з вялікай прагай улады. І на Захадзе мы цяпер перажываем перыяд дэмакратычнага спаду. У Злучаных Штатах прыклад Беларусі з 1990-х гадоў можа быць вельмі карысным для разумення таго, як нехта, хто змагаецца за ўладу, можа ўзяць пад кантроль дзяржаўныя інстытуты і, напрыклад, змяніць Вярхоўны суд сваім уласным прызначаным Вярхоўным судом, замяніць палітычныя партыі марыянетычнымі партыямі, пераследаваць апазіцыянераў і вымушаць іх да выгнання, рабіць усе тыя рэчы, якія мы бачылі ў многіх іншых краінах, не толькі ў Беларусі. Беларусь — гэта чысты прыклад, які можа дапамагчы людзям распазнаць гэтыя заканамернасці. Акрамя гэтага, у мяне было і ўласнае жаданне падзяліцца сваім досведам перабывання ў Беларусі. Як я ўжо згадваў, я праехаў усю краіну, падарожнічаў на ровары і пабачыў, што вашая краіна вельмі цікавая. А ці можа гісторыя Беларусі, я маю на ўвазе менавіта найноўшую гісторыю Беларусі, чамусьці навучыць еўрапейцаў? І калі так, то чаму яна можа іх навучыць дакладна?
Well, democracy is not a sport for spectators. You need to be active. Што дэмакратыя — гэта не спорт для гледачоў. Вам трэба быць актыўнымі, пастаянна працаваць і быць увесь час у курсе падзеяў. Гэта патрабуе адукацыі, грамадзянскай адукацыі. І тут, у Злучаных Штатах, напрыклад, мы бачым вельмі трывожныя рэчы. Мы таксама назіраем кансалідацыю ўлады. Я не раблю строгага параўнання, бо, вядома, Беларусь мае зусім іншыя абставіны і зайшла значна далей. Але я падумаў, што наратыў Беларусі — гэта выдатны інструмент, ідэальны спосаб навучыць іншыя краіны і паказаць, што можа здарыцца з дэмакратыяй, калі вы недастаткова пільныя. Будзем чакаць перакладаў вашай кнігі на беларускую ды іншыя мовы. Вялікі дзякуй яшчэ раз і поспехаў вам. Thank you so much. My pleasure. Вялікі дзякуй, мне было вельмі прыемна. Нагадаю, кніга гаспадара Архіміну называецца «Бацька народу». Падарожжа, вось яна, падарожжа у беларускую дыктатуру. Спадзяемся, што найбліжэйшым часам яе перакладуць і на беларускую мову. Падару Архіміну не трэба ехаць у Беларусь, трэба яму нагадаць. А у нас Андруша, на Андрушыным дэпартменце, як кажуць. Што ты нам прынес? Я паглядзеў, сябры, беларускія соцсеткі, і ў такі важны дзень, юбілейны, мы паглядзім соцсеткі беларусаў і яшчэ раз пройдемся па асноўных пунктах нашай радзімы і збярэм, так сказаць, Беларусь па фрагментах. Пачнем з цэнтральнага месца беларускага космасу. Гэта беларуская вёска, найперш. Што яна? Сельская дыскатэка, рэкі, азёры, так, смачная тлустая ежа. Суседскія яблыкі, як учора казалі. Так, прыгожая прырода. Але цэнтральнае месца беларускай вёскі займае супергерой. Гэта бабуля, якая акуратненька дасць адценіць все забавы, ды абавязкова прымусіць папрацаваць, ды нагадае, вёска вам не толькі адпачынак. І вось адна з блогерак прыехала на вёску і вот паказала нам тое, што дапаможа нам узгадаць нашае дзяцінства. Увага на экран. Сходи на грядку гурков собери. Добро. Смотри аккуратно, не поломай. Добро, добро. Надо баньку вытопить, дров наколоть надо. Добро, сделаем. Осторожно. Да не так, ты так себе ноги отрубишь. Во как надо, смотри. Оп, во! Гадкие яблоки вон в то ведро собирай. На этих кустах тут вообще помидоров нема. Вось так. А у меня не было вёскі. Яшчэ просто згадалі пра... Лецішча, у меня было лецішча. Яшчэ ёсць, калі бульбы перабіраюць, этую на сівок, этую в салат, этую свінням. Гэта нейкая вельмі заможная вёска, бо ў мяне была толькі бульба. І такая, а есці будзе што ці не будзе? Вельмі малая. Добра, тады пройдземся яшчэ па адным фрагменце Беларусі. Важная частка утульнасці нашай краіны — это людзі. Працавітыя, добрыя, заўсёды любяць прыйсці на дапамогу аднаму. І гэтак адзін з блогераў на выездзе з крамы люднай адмыслова, нібыта выпадкова паклаў бананы на крышу аўта і включыў камеру. І вось што атрымалася зняць. Паглядзім разам. Увага на экран. Что там? А, бананы, спасибо! Что там? Бананы сверху остались. Бананы? А? Что там? А, ё-моё, спасибо! Бананы на крыше? Спасибо! Бананы? Ну, бананы — гэта яшчэ норма. Людзі кладуць тэлефон свой, ставяць бульбачак з кавай і паехалі. Дзякуй, Беларусь. Так, тут пра тое, наколькі беларусы адгукаюцца. Ай, смешна было. Ідзем далей. Любім мы нашу краіну і праз неверагодна прыгожую прыроду. Безумоўна, лясы, палі, балоты, рэкі і гэтак далей. Як стала складана цяпер выехаць з Беларусі на нейкі адпачынак, людзі прыйшлі да Беларусі. І на ўсю моц запрацаваў унутраны турызм. Все мы гэта назіраем за сваім інстаграмам. Так вось, моя стужка інстаграму улетку заўжды забіта людзьмі, якія лодкамі, байдаркамі ідуць рэкамі на сплавах. І вось у адным з відэа аўтар перасцярог перад галоўную памылку, якую не трэба рабіць на сплавах, а менавіта не браць з сабой на такі адпачынак на сплаў собаку. Это будзе ў другой версіі собаку, трэцяй, а в першую дзяцей. Вось, глядзім, чаму і радуемся. Не бярыце на сплавы малых дзяцей, бо яны задзяўбуць вас. То ім горача, то ім зімна, то ім жывотик баліць, то якая дрыстачка нападзе. Аднаму міла справа ісці. Вось, уявіце, каб яго не было так закрыем. Такі прыгожы від, правда? А так,
Я хочу есть, я хочу сикать, я хочу купаться. Можно я сзади ножками буду болтать, как моторчик на твоей лодце. Дай порулить, дай еще, давай что-нибудь зробим. Дрыстачка на паде. Калі шчыра, вось калі мы з Денисом на каяках сплавалі, ён- таксама было. А хто Ён дзіцёнак вось той? той, які на Дай ножками? дрыстачка. Дай ножками замест моторчика. Добра. так, так. Цяпер закончым просто весёленькім відэа гумарам. Недзе ў глыбіні, напэўна, Расіі, як я зразумеў, бацькі у адукацыйных мэтах загадалі свайму дзіцёнку, сыну, гадоў 10, скажам, паглядзець адзін вядомы фільм. Але не падрабязна патлумачылі назву, а дзіцё пачула як магло. І вось бацькі прыйшлі праверыць, як там Стывену Кінгу той фільм, той самы фільм. Вот зараз Давай, праверым, давай, да. Значит, прыйшлі праверыць, ці паглядзеў фільм, пагаварыць пра яго, а атрымалася вясёлая гумарыстычная замалёўка, увага на экран. Папа спрашивает, какое кино-то смотрели? Сыночек, что ты ему сказал? Побег из Лукашенко? Как называется? Смешного. Побег из Лукашенко? Ты у нас белорус? Побег из Шоушенка. Нечага дадаць. Гэта браво, браво. Дзякуй Стывен вялікі, Кінг, Андрюша. аўтар. Дзякуй вялікі, Андрюша. Гэта былі навіны беларускіх соцсетак. Ох. А Ой, далей дзякуй, давайте дзякуй, дзякуй. паглядзім міжнародныя навіны ў нашым наступным матэрыяле. А Андрэй тут будзе з намі зараз каментары чытаць. Мы ўсе Вы прачытаем. яшчэ паспееце іх напісаць. Хутчэй. Апошні цягнік з'ехаў і метро ператварылася ў начны клуб. У Вене прайшоў ужо трэці рэйв проста на станцыі метро. Я поставил будильник и ровно о 10-й гадзіне літаральна до секунды купіў квіток. Мне пашанцавала. Роўна о 1-й гадзіне ночы замест пасажыраў платформу занялі аматары тэхна. Для іх выступілі дыджэі, а танцпляцоўкай на 3 гадзіны стала станцыя «Фолькстэатр». Трапіць на вечарыну змаглі толькі 550 чалавек. Квіткі раскупілі літаральна за лічаныя хвіліны. Да першых ранішніх цягнікоў танцпляцоўку ўжо разабралі, а станцыя вярнулася да звычайнага рытму жыцця. Хто сказаў, што сёрфінг не сабачая справа? У Каліфорніі з гэтым дакладна не пагодзяцца. Там прайшоў чэмпіянат свету па сёрфінгу сярод сабакаў. На дошках французскія бульдогі, лабрадоры ды іншыя чатырохлапыя спартоўцы. Адныя упэўнена ловяць хвалю, другія збіраюць апладысменты за самую відовішную паездку. За кожным гаспадар, які месяцамі рыхтуе свайго гадаванца да старту. Калі ёй было прыкладна 6-7 месяцаў, мы проста пачалі хадзіць на пляж. Гэта было якраз падчас пандэміі ковіду. Так яна прызвычаілася да акіяну. Потым я купіў дошку для сёрфінгу, паставіў яе ў басейн, і Іза навучылася трымаць раўнавагу. Пасля я проста аб'яднаў гэтыя дзве рэчы, і вось мы тут. Чэмпіянат у каліфарнійскай пасіфіцы праводзяць ужо 10-й год. Тут ёсць асобныя залікі для маленькіх, сярэдніх і вялікіх сабак, парныя заезды. А сам турнір яшчэ і дапамагае збіраць сродкі для прытулкаў і дабрачынных арганізацыяў, што займаюцца жывёлінамі. Шахматы не мусяць палохаць. Менавіта з такой ідэяй у нямецкім Дортмундзе стварылі незвычайны клуб для тых, хто не лічыць сябе добрым шахматыстам. Тут няма рэйтынгаў, турнірнага ціску і страху памыліцца. Замест гэтага музыка і сяброўская атмасфера. Арганізатары кажуць, многія не наважаюцца сесці за дошку, бо лічаць, што шахматы гульня толькі для гросмайстараў. Гэты клуб павінен даказаць адваротнае. Сюды можна прыйсці проста дзеля задавальнення. Добрай раніцы, шаноўнае спадарства. Нагадваем, вы глядзіце раніцу з Белсатам у студыі Кацярына Раецкая і Дзеніс Дудзінскі. Нагадаю, сёння мы пытаем гледачоў, то бок вас, пра будучыню Беларусі. Якой вы бачыце Беларусь праз 20 гадоў? І, магчыма, што, на ваш погляд, трэба зрабіць нам з вамі, каб гэтая будучыня была светлай? Зразумела, што 2020 змяніў не толькі нас саміх. Пратэставая сімволіка закранула амаль усе сферы жыцця, нават моду. І вось а пра гэта нам зараз раскажа Ганна Прышывалка. Ёсць тэмы, пра якія немагчыма гаварыць лёгка. І ёсць даты, якія не мінаюць. Яны застаюцца ў культуры, у людзях і ў прафесіях.
Жнівень 2020 года стаўся менавіта такім момантам для Беларусі. І гаворачы пра яго ўплыў, трэба разумець, што мода – гэта не ізаляваная індустрыя. Гэта жывая сістэма, якая заўсёды рэагуе на рэальнасць, на боль, на падзею, на змены. Беларуская модная індустрыя не засталася ў баку. Дызайнеры, стылісты, фатографы, мадэлі, шмат хто з іх не проста назіраў, а рабіўся часткаю таго, што адбывалася. Хтосьці выходзіў на вуліцы, хтосьці гаварыў пра адзенне, хтосьці шукаў мову выказвання ў сімвалах, формах і дэталях. Менавіта тады мода Беларусі асабліва яскрава праявіла здольнасць быць не толькі пра эстэтыку, але і пра пазіцыю. Шмат якія брэнды пачалі працаваць з нацыянальнымі кодамі не як з дэкаратыўным элементам, а як з выказваннем. Беларуская сімволіка, культурныя матывы, візуальныя метафоры сталіся спосабам гаварыць пра тое, што было немагчыма сказаць наўпрост. З'яўляліся рэчы, якія выходзілі за межы моды як прадукту. Яны зрабіліся знакамі часу, прадметамі памяці, формамі калектыўнага перажывання. Для шмат каго з прадстаўнікоў індустрыі гэта выказванне не мінула бясследна. Хтосьці сутыкнуўся з ціскам, хтосьці з немагчымасці працягваць працу, хтосьці быў вымушаны закрыць свой брэнд або пакінуць краіну. І гэта не засталося ў мінулым. Нават праз гады мы ўсцяж назіраем, як любы зварот да беларускай ідэнтычнасці, да нацыянальных сімвалаў, да культурнай тэмы можа рабіцца падставаю для ціску. Толькі сёлета некалькі праектаў, якія будавалі сваю ДНК вакол беларускай культуры і ідэнтычнасці, былі вымушаныя спыніць дзейнасць. Асобныя гісторыі становяцца асабліва сімвалічнымі, калі асабістая трагедыя пераходзіць у мастацкае выказванне. Гэтак дызайнерка адзення Вольга Кучарэнка, сястра Рамана Бондарэнкі, прысвяціла калекцыю трагічна загінуламу брату. Такіх прыкладаў за гэтыя гады было нямала, і кожны з іх гэта не толькі пра дызайн, гэта пра спробу асэнсавання. Сярод дызайнераў брэндаў, якія прысвяцілі падзеям 2020 года свае вырабы, можна згадаць брэнды «Жнівень» і «Беларускі край», а таксама дызайнерку і мастачку Караліну Палякову. Сёння беларуская мода існуе ў стане заўсёднага ўнутранага напружання паміж жаданнем гаварыць і неабходнасцю выжываць. Але менавіта ў гэтым напружанні нараджаецца та самая мода, якая застаецца не як тренд, а як сведчанне часу. О, вось я. Анекдот. Расказаў мне Дзяніс, а я вам не раскажу, бо ён такі эфірны. Побач з намі Алесь Міхалевіч, шановне гаспадарства, юрыст, адвакат Чэшскай палаты адвакатаў і, дарэчы, кандыдат у прэзідэнты Рэспублікі Беларусь на выбарах 2010 года. Алесь, навошта было вось гэтае прэзідэнцтва? Па-першае, мусіць быць палітычны працэс, нармальны палітычны працэс. Ідэя агульна ў мяне пачаткова была такая, што я хацеў пасля зняцца і падтрымаць Александра Міленкевіча, які ў выніку не пайшоў. Александр Міленкевіч перад гэтым на выбарах быў адзіным кандыдатам, у яго быў вялікі аўтарытэт. Я быў маладым актывістам. У шостым годзе. У 10-м годзе мне было 35 гадоў, так што я быў самым маладым кандыдатам, адным з самых маладых кандыдатаў. Мяне яшчэ называлі кіндэр-сюрпрыз, ён выйшаў невядома адкуль. Ну і ідэя была зрабіць кампанію, паказаць наяўнасць каманды, наяўнасць праграмы. У меня была вельмі добрая праграма, вельмі прафесійная каманда, і пасля зняцца пад Александра Міленкевіча. Ну, але так атрымалася, як атрымалася, так, што давялося ісці, аб чым абсалютна не шкадую, хаця, канешне, гэта маё жыццё проста перавярнула цалкам. Давайте нагадаем, як у 10-м... Як перавярнула? Это перавярнула так, што я стаў спачатку палітвязням, а пасля таго, як мяне выпусцілі мяне таму, што я пагадзіўся дастаткова хутка, праз 2 месяцы мяне выпусцілі, бо я падпісаў дамову і згоду на супрацу з КДБ. Пасля ў Беларусі, знаходзячыся ў Беларусі, я правёў прэс-канферэнцыю. Пра гэта распавёў, адмовіўся ад супрацы і таксама распавёў пра тыя катаванні, якія ў адносінах да нас прымянялі. І пасля гэтага вымушаны быў з'ехаць з Беларусі і з 2011 па 2015 быў в эміграцыі в Чэхіі, адкуль пасля ў 15 годзе вярнуўся, мяне арыштавалі, але ўжо вызвалілі, бо тады на той момант не было ніводнага палітвязня, і я ведаў, што дзеля мяне не будуць рабіць такую катэгорыю аднаго палітвязня, калі толькі я.
Так? Таму як бы маё жыццё змянілася вельмі кардынальна, але як я ўжо сказаў, аб чым не шкадую. Тады, безумоўна, для мяне это все было вельмі новым і як бы не проста новым, але гэта быў капітальны стрэс, як в прынцыпе для ўсіх людзей, якія з'язджалі в эміграцыю, не збіраючыся гэтага рабіць. Ну, вы зараз так з'яўляецеся экспертам у гэтай галіне, у тым, як эміграваць, як абараняцца, як сябе ахоўваць і захоўваць у замежжы. Адвакат чэшскай палаты адвакатаў, дарэчы. Пытанне, давайте, пакуль мы закранули пра супрацу з КГБ, пра тое, што вы пра гэта распавялі пасля на прэс-канферэнцыі, ці вы адразу вырашылі, што вы пра гэта будзеце казаць, што вы адмовіліся і казаць, што гэта было, ці гэта было такое ўжо рашэнне, ну, не ведаю, мабыць, эмацыйнае? І што такое супраца з КДБ? Што прапануеце? Я, на вялікі жаль, не вельмі ведаю, што такое супраца з КДБ, ці на шчасце не вельмі ведаю, бо я не паспеў напісаць ніводнага даноса. І я з самага пачатку, паколькі я займаўся даследаваннямі і ведаў вельмі шмат апазіцыйных дзеячоў з Чэхіі, Славаччыны, Польшы, Венгрыі, ну то я ведаў, як асноўны механізм падпісаць супрацу, выйсці і ўсім пра гэта распавесці, в ідэале увогуле сказаць пра гэта ў прэсу, для таго, каб проста гэта перакрэсліць назаўсёды. Таму, калі як бы мне было прапанавана, што або ты сядзіш вельмі доўга і упарта, або ты падпісваеш і адразу назаўтра ж будзеш вольны, ну я не задумваючыся, скажем так, доўга не задумваючыся, на гэта пагадзіўся. Таму гэты механізм проста я ведаў і з самага пачатку збіраўся менавіта так зрабіць і думаю, што гэты механізм вельмі важны, таму што часта немагчыма ўвогуле адмовіць, паколькі ты знаходзішся ў іх у лапах, так, яны з табой могуць рабіць все, што заўгодна, а в момант, калі ты выходзіш на свабоду, ты ўжо свабодны чалавек, нават калі ты знаходзішся ў Беларусі, па меншай меры на той момант увага журналістаў была проста велізарная. А што бы вы параілі людзям, на якіх зараз ціснуць? То бок зараз на вялікую колькасць беларусаў іх як да супрацы, я не ведаю, заклікаюць і ціснуць, каб яны далучыліся. Вось што дакладна не трэба рабіць, калі ты ў Беларусі ці калі ты па-за межамі? Перш за ўсё, калі ты па-за межамі, увогуле паведамляйце пра гэта ў прэсу, паведамляйце пра гэта ў свой Facebook і 100% заўсёды паведамляйце ў праваабарончы цэнтр «Вясна». У нас ёсць моцная незалежная арганізацыя, прызнаная, у нас ёсць свой нобелеўскі лаўрэат, і паведамляйце ў гэту арганізацыю, каб яна проста пра гэта шырока паведаміла. Калі казаць пра Беларусь, ну тут нашмат больш складана, таму што людзі знаходзяцца ва ўмовах, калі на іх можна ціснуць, у іх побач бацькі, кагосьці можна пасадзіць, любога чалавека можна пасадзіць, калі ёсць чалавек, артыкул у Беларусі заўсёды знойдзецца. Так? Таму як бы тут іншая гісторыя, але калі вы гатовы з'язджаць, ну то перш за ўсё зрабіце так, каб быць на свабодзе і мець магчымасць з'ехаць. Калі вы з'язджаеце адразу, не задумваючыся, скажам, не чакаючы, паведамляйце пра гэта ў прэсу, проста каб немагчыма было вас шантажаваць. Бо як працуе механізм? Вы штосьці падпісалі, з вас адразу папрасілі нейкія звесткі, якія ўжо вас могуць кампраметаваць, што вы пра кагосьці, пра сяброў штосьці распавялі і так далей. І фактычна вот крок за крокам з вас робяць абсалютна лаяльнага чалавека, які гатовы пастаўляць любую інфармацыю. На любым этапе, чым раней вы пра гэта скажаце, тым раней гэта все закончыцца. Зразумела. А, напрыклад, вяртаемся ў 2010 год. Ці была надзея і увогуле уяўлялі ці вы маштаб пратэстаў? Дзесяткі тысяч чалавек тады выйшлі у 2010 годзе. Ці верылі вы ў тое, што столькі людзей выйдзе? І ці гэта было шмат? Ці не шмат? Ці чакалі ўвогуле, што будуць пратэсты? Я ведаў, што будуць пратэсты. Трэба проста сказаць мой бэкграунд, адкуль я взяўся. Так? Я быў актывістам Беларускага народнага фронта з 93-го года, 92-93 года. Таму я на той момант, калі быў кандыдатам у прэзідэнты, ўжо некалькі разоў сидзеў на сутках, у мяне было ўжо шмат адміністратыўных судзімасцяў, я ведаў, што такое. Я арганізоўваў пратэсты, арганізоўваў акцыі. Таму, як бы, дарэчы, першая антылукашэнкаўская акцыя была арганізавана мной яшчэ групай студэнтаў. Яна называлася «Дзякуй прэзідэнту за хлеб і малако». Гэта быў 94 год, калі мы дзякавалі Лукашэнку за падвышэнне цэнаў 2 разы на хлеб і малако, які пры тым, што Лукашенко абіраўся як чалавек, які абяцаў што цэны ніколі не будуць павышацца. І літаральна праз пару тыдняў вот такое было падвышэнне. Таму як бы для мяне гэта было абсалютна натуральным, што будуць акцыі пратэста. У той жа самы час я цудоўна ведаў, што гэтыя акцыі не будуць звышмасавымі, і я лічу, што нягледзячы на гэтыя дзесяткі тысяч, яны безумоўна ніяк не ідуць у параўнанне
з пратэстамі 2020 года. Таму як бы трэба ўзгадаць, што 10-й год гэта найвышэйшы ўзровень эканамічнага, скажем, узроўня жыцця беларусаў. Калі все, скажем, все сацыялагічныя даследаванні паказвалі, што беларусы звыш задаволены сваім матэрыяльным узроўнем, што все гавораць, што в апошнія гады мы пачалі жыць лепш. Таму гэта былі пратэсты больш пра пытанні, скажем так, это былі пратэсты пра пытанні выбараў, пра пытанні таго, каб наш голас быў улічаны, а мы разумеем, што калі гэта все працуе без эканомікі, ну вельмі цяжка зрабіць так, каб у гэтым гэта ўзняло ўсё грамадства. А ці тады падобныя, напрыклад, пратэсты 10-х і да 20-х, бо таксама людзі выходзілі ж не за тое, што у них няма ў лядоўні чагосьці, а выходзілі з-за таго, што яны былі не згодныя. Я думаю, што заўсёды людзі выходзяць не якраз не в чыстым выглядзе за эканамічныя, па эканамічных прычынах, але эканамічныя прычыны заўсёды таксама маюць вельмі вялікае значэнне. Ці яны падобныя, канешне, падобныя. І таксама, калі я быў праз першы тыдзень на самай масавай акцыі, хіба каля Стэллы у 20-м годзе, я бачыў там у тым ліку практычна тых людзей, якія былі в 10-м годзе, ну, але было вельмі шмат новых людзей, якія ў 10-м годзе не пратэставалі. Плюс 10 гадоў гэта все ж таки вырасла зусім іншае пакаленне, вырасла вельмі шмат моладзі, і таксама мы мусім разумець, што сацыяльныя сеткі, магчымасць самаарганізацыі, там, тэлеграм, інтэрнэт проста развіўся, проста меў зусім іншы ўплыў, чым у 2010 годзе. А вось, глядзіце, з вашым досведам, я так разумею, вы назіралі, што адбываецца прадвыбарная кампанія ў 2020 годзе. Ці разумелі вы, што адбудзецца пасля? Так, ось лета, напрыклад, вы назіраеце за ўсім, што адбываецца. І вашыя прагнозы на той час. Маі прагнозы на той час прыблізна на ўзроўні тых падзеяў, калі быў затрыманы Ціхановскі. Я сказаў, у мяне была і ёсць мая юрыдычная фірма, на юрыдычны бізнес, і на той момант у мяне было некалькі супрацоўнікаў у Беларусі. Я вот пасля затрымання Сергея Ціхановска ўсім сказаў, што ў нас недзе каля года на тое, каб спакаваць валізы і з'ехаць, таму што будуць вялікія пратэсты і будзе вельмі сур'ёзная зачыстка. Скажем, з майго пункту гледжання, в 2010 годзе, калі некалькі дзесяткаў тысяч чалавек выйшлі на пратэсты, і калі нас было некалькі кандыдатаў, Лукашенко абсалютна неадэкватна адрэагаваў, то есть ён настолькі спужаўся гэтых дзесяткаў тысяч, што я цудоўна разумеў, што калі выйдзе істотна больш, скажем, нам, беларускаму грамадству, прыляціць вельмі сур'ёзна. Што ён проста спужаецца зноў, ён проста пачне прэвентыўныя зачысткі і так далей. А ўжо само па сабе развіццё падзеяў пачатку 20-го паказвала, што пратэсты будуць больш маштабнымі. Я, безумоўна, не чакаў таго, што я пабачыў в першыя дні і праз тыдзень пасля выбараў, так? Але я ведаў, што рэакцыя, на жаль, будзе страшэнная. Вельмі страшная частка пратэстаў і затрыманняў гэта тое, што адбываецца з людзьмі ў СІЗА і там на Акрэсціна, напрыклад. Гэта катаванні. Вы яшчэ ў 10-м годзе паведамілі пра гэтыя катаванні, мабыць, былі аднім з першых, хто пра гэта казаў. Чаму у беларускага грамадства няма вось гэтай такой памяці, гэтых катаванняў ці палітычнай памяці, і людзі кожны раз, калі гэта атрымліваецца, калі гэта здараецца з людзьмі, гэтай катаванні яны не вераць. Калі выходзілі людзі ў 20-м з Акрэсціна, так, мы вельмі шкада, што гэта было, але ў гэта нельга было паверыць, немагчыма было паверыць. Ну, але яшчэ ў 2010 годзе, калі в 2011 годзе, калі я пра гэта паведаміў, мне вельмі шмат вельмі інтэлігентных людзей казалі: ну, Михалевич, ну ты ж прыдумаў, ну не маглі там так збіваць, не маглі там рабіць гэта і все такое. І ў 20-м годзе то было вельмі падобна, калі людзі не верылі. Я памятаю, калі распавядалі: о, гэта не беларусы, гэта прывезлі кагосьці з-за меж, гэта расейцы там ці яшчэ нехта іншы, іх спецыяльна прывезлі для таго, каб гэта рабіць. Я вяртаюсь да таго, што я як даследчык, ну і маючы вельмі шмат кантактаў з былымі дысідэнтамі, ну, хто збіваў людзей у турмах штазі? Гэта былі немцы. Немцы збівалі немцаў, і абсалютна ім гэта не перашкаджала. Як бы ў любым грамадстве ёсць працэнт садыстаў. Гэтых садыстаў можна спецыяльна знайсці і даць ім вельмі цікавыя пасады, дзе яны могуць творча рэалізавацца. Яшчэ садыстаў можна выхаваць. Выхаваць, абсалютна. Таму як бы чаму людзі ў гэта не вераць, а
як бы ёсць глобальныя праблемы Беларусі такія як Чарнобыль, так? Але як бы калі мы не можам нічога зрабіць, мы просто ад гэтай праблемы абстрагуемся. Мы просто пра яе забываем, бо калі ты не маеш на штосьці ўплыва, калі ты не можаш нейкі працэс спыніць, табе лягчэй тваім мазгам просто лягчэй ад гэтага абстрагавацца і сказаць гэтага не было, гэтага працэса няма. Раз я яго не бачу, значыць яго няма. Так? Ну а штодня вы гэтыя катаванні не бачыце, вы іх бачыце толькі тады, калі вы патрапілі там у изолятор. До речі, була вельмі цікавая гісторыя. Я як кандидат у прэзідэнты сустракаўся в розных раёнах з начальнікамі міліцыі. І памятаю, недалёка ад Маладзечні, в адным з раёнаў, як бы я запытваюсь начальніка міліцыі, а як у вас тут з катаваннямі? І ён мне гаворыць: о, Алесь, табе трэба ехаць следчыя ізалятары, нам уже давно гэта забаранілі. Ён настолькі, ну, шчыра кажа: не, табе трэба в следчыя ізалятары. Ну, ты не знойдзеш гэтага. Гэтых цікавостак у нас няма. Ай, слухайце. Значная частка актыўных, палітычна актыўных праеўрапейскіх беларусаў з'ехала за мяжу. Яны не ў Беларусі. Адны кажуць, што гэта аслабляе шансы на перамены унутры краіны. Хтосьці кажа, што менавіта ў эміграцыі захоўваюцца людзі, тыя самыя людзі і вось тая самая кампетэнцыя для будучай Беларусі. Вось які погляд бліжэй? Я думаю, што мы не выбіраем, колькі людзей з'ехала, і трэба абсалютна адэкватна ставіцца да таго, што сітуацыя ёсць, якая ёсць. Вот проста тыя, хто з'ехалі, яны з'ехалі. Ці могуць яны рабіць вельмі карыснае? Могуць, вы робіце, ёсць эфір, яго глядзяць у Беларусі. Я весь час ведаю, атрымліваю сігналы, што Белсат глядзяць, Белсат з'яўляецца важнай часткай жыцця, у тым ліку для беларускіх чыноўнікаў. Беларускія гісторыкі, беларускія навукоўцы могуць рабіць даследаванні, выдаваць свае кніжкі, свае манаграфіі і так далей. Таму як бы можна вельмі шмат чаго рабіць, знаходзячыся ў эміграцыі. А што датычыць таго, што гэта паслабляе Беларусь у Беларусі, я ўпэўнены, што электаральна у плане выбараў пасля 2020 года нічога змяніць немагчыма. В Менску удзельнічалі ў пратэстах, ну я не ведаю, 70%, 80% актыўных ввогуле жыхароў. Так ці інакш, калі мы возьмем вулічныя пратэсты, дзе людзі пастаялі з бела-чырвона-белымі сцягамі хаця б у сябе в мікрараёне, то удзельнічалі практычна ўсе. Ці можна такі электаральны, скажем, такую падтрымку змяніць ад'ездам там 50 або 100 тысяч чалавек. Я не маю статыстыкі, не ўпэўнены ў гэтым, але калі ў Менску удзельнічала, скажем, больш за палову жыхароў Менска, а вялікі Менск з прыгарадамі гэта каля 2 мільёнаў чалавек, так? Ну то што можа змяніць ад'езд там 50 тысяч чалавек? Вельмі мала чаго можа змяніць. Плюс да гэтага ў Беларусі цалкам іншая сітуацыя, бо сёння в кожнай так званай вялікай сям'і ёсць хтосьці за мяжой, а самая лепшая інфармацыя гэта якая? Гэта інфармацыя пра тое, як жывуць людзі ў звычайным бытавым сэнсе. І калі беларусы з Польші скардзяцца ў Беларусі, ведаеце, у нас мінімальная зарплата такая маленькая, я зарабляю ўвогуле мінімалку, гэта мінімалка троху больш $1000 там. І як бы беларусы чуюць, што мінімалка троху больш $1000, як бы яны ведаюць, колькі за гэта можна купіць, колькі людзі могуць сабе дазволіць, ну ці не гэта з'яўляецца лепшай рэкламай. В нейкім сэнсе, калі была сацыялістычная германская дэмакратычная рэспубліка і была федэратыўная рэспубліка Нямецчыны, дзе у кожнага ГДРаўца хтосьці з сяброў там ці знаёмых ці сваякоў быў федэратыўнай рэспубліцы Нямецчына, яны ведалі, які эканамічны ўзровень, як это жыве. Калі проста прыйшоў момант X, практычна 100% жыхароў усходняй Нямецчыны хацелі аб'яднацца з гэтай заходняй Нямецчыны і хацелі жыць па тым узроўні жыцця, у якім жылі. Прыгожа. Таму як бы для Беларусі тое самае, калі прыйдзе момант, все скажуць, мы хочам жыць так, як в Еўрасаюзе. Для нас Еўрасаюз з'яўляецца важным прыкладам. 2046 год, праз 20 гадоў. Якой вы бачыце Беларусь? Я думаю, што Беларусь будзе не проста незалежная, а Беларусь будзе краінай з нармальнай прававой сістэмай, дзе будзе гарантаваныя правы ўласнасці, дзе правы чалавека будуць чымсьці вельмі важным, дзе беларуская мова будзе шырока і нармальна гучаць і, скажам, больш і, скажу, можа быць, непрыемныя рэчы, але побач з намі Расія, якая пачне гарэць, такія, скажам, паходы Вагнера на Маскву
могуць в нейкі момант стаць ввогуле в стужцы навінаў будуць нават не трапляць на першую. І гэта, адпаведна, значыць, што ў Беларусі таксама будзе магчымасць вырашыць дэмаграфічныя праблемы. Гэта значыць, з Расіі прыедзе вельмі шмат бежанцаў, ад Беларусі будзе залежыць, каго Беларусь будзе прымаць, каго не будзе прымаць. Карацей, Беларусь будзе нармальнай еўрапейскай краінай, часткай еўрапейскай цывілізацыі на ўсходзе, і будзе такой мадэллю для расійскіх рэгіёнаў, ці спадзяюся да таго, што ад Расіі застанецца, ці будуць, скажем так, асобныя краіны, будзе мадэллю славянскай дзяржавы, і што можна зрабіць, калі ў цябе з мазгамі все ў парадку, калі ты нармальна збудаваў грамадзянскую супольнасць і нармальна збудаваў, я кажу троху юрыдычнай мовай, збудаваў інстытуцыі, якія нармальна працуюць і дазваляюць людзям. Давайте зараз возьмем гэта назву для сённяшняга эфіру. Беларусы чакаюць бежанцаў з Расіі. Ну, не зараз, давайте праз 20 гадоў, і там мы будзем яшчэ абіраць, якія людзі ёсць. Не думаю, што яны чакаюць. Я думаю, што да іх будзе якраз стаўленне, на вялікі жаль, як сёння в Польшы да ўкраінцаў. Будуць казаць, о, панаехала тут, як бы такія праблемы. Але гэта пытанне праз 20 гадоў. Нагадаем, у нас гасцях быў юрыст, адвакат Чэшскай палаты адвакатаў Алесь Михалевич. А нас ужо чакае Наста Печанькова і афіша падзеяў ды івентаў, прысвечаных гадавіне пратэстаў. Праз 6 гадоў пасля падзей 2020-га беларусы ва ўсім свеце зноў збяруцца разам. Не толькі на акцыі памяці, але і праз мастацтва, музыку і культуру. У Варшаве 9 жніўня адбудзецца Дзень годнасці. Адна з цэнтральных падзеяў, прысвечаных гадавіне прэзідэнцкіх выбараў 2020-га. Акцыя пачнецца о 18-й гадзіне каля помніка Мікалаю Каперніку. Удзел возьмуць прадстаўнікі беларускіх дэмакратычных сілаў, замежныя госці і беларускія артысты. У культурнай праграме выступы вольнага хору, гурта «Крыві», Алексея Шкурападскага і Еварына Фаер-шоу. Асобным месцам сустрэчы станецца музей вольнай Беларусі. Там з 5 да 23 жніўня працуе выстава 2020 «Гаворыць Менск». Фатаграфіі, відэаінсталяцыі і артэфакты з пратэстаў пакажуць горад, які ў жніўні 2020-га зрабіўся сімвалам салідарнасці і надзеі. А ў Вільні сёння адбудзецца малітва за Беларусь, мастацкая выстава на кафедральнай плошчы, роварны прабег салідарнасці і мітынг з удзелам былых палітвязняў, палітыкаў і прадстаўнікоў грамадзянскай супольнасці. Пасля мітынгу удзельнікі пройдуць маршам свабоды да варты святла каля амбасады Беларусі, дзе адбудзецца хвіліна маўчання у памяць пра ахвяраў рэпрэсіяў і тых, хто загінуў, абараняючы ўкраіну. Таксама ў Вільні запланаваная сустрэча з мастачкай Вольгай Якубоўскай, лекцыя пра Ларысу Гені і акустычны канцэрт Юрыя Стыльскага. У Вені ў касцёле Святой Альжбеты сёння адкрыецца міжнародная выстава «Беларускія мастакі ў выгнанні». У экспазіцыі творы 18 беларускіх творцаў, якія былі вымушаныя пакінуць радзіму, але працягваюць ствараць і захоўваць сувязь з беларускай культурай у эміграцыі. На выставе будуць паказаныя жывапіс, графіка і сучаснае мастацтва. Пабачыць яе ў Вені можна будзе да 30 жніўня. А ў беларусы ў ЗША ў горадзе Аралі, штат Паўночная Караліна, зладзяць палітычны перформанс «Боль супраціў надзеі». У цэнтры акцыі жанчына ў белым з завязанымі вачыма. Удзельнікі змогуць павязаць на яе стужку як сімвал асабістай страты – дому, сям'і, працы, здароўя ці свабоды. У фінале стужкі будуць разрэзаныя, а першы свабодны крок мастачкі зробіцца сімвалам надзеі на лепшую будучыню для ўсіх беларусаў. Глядзіце, хто ў нас зараз у гасцях. Эканаміст, аналітык, эканамічны аглядальнік Сергей Чалы. Зорка Ютуба Сергей Чалы. Вітаю. Зорка Ютуба, так. Доброе утро. Калісьці ў Беларусі... Прабач, гісторыя про Олеся Михайловича. Да, только что же здесь был... Ось он был. Олесь Михайлович, это мой старый-старый друг, очень хороший. И он как раз рассказывал эту историю, когда он вышел и рассказал про подписание и отказ, и все вот это вот. Да. И там был момент, когда с ним боялись даже общаться. Ну, как
потому что это первый раз, когда это было. Я сделал так, что я позвонил ему специально. Это еще не было даже его телефона. Это телефон был сестры, он не мог, собственно, рядом, ну, короче. И говорю: Олесь, я хочу с тобой встретиться. Я хочу с тобой, там, условно, пиво попить. На самом деле, это было кальян-бар, если знаете, кальян номер 1, помните? Да, на Карла Маркса. Да, он любитель кальяна. Короче, и смысл был в том, что мы это сделали публично. Как подтримать его? Не в этом даже была мысль, а в том, что... И он мне потом сказал, говорит: блин, как здорово и красиво. Ну, спасибо тебе, тот момент, когда меня... Это было важно для человека. Да. А я специально хотел показать, что нет, черт побери, я буду на глазах у всех с этим человеком. Гэта вельмі істотна. Гэта ўразлівая сітуацыя, і чалавеку патрэбна гэтая падтрымка. У 20-м годзе быў шанец у Беларусі змяніць уладу? Нет. А калісьці за ўсе гады пратэстаў ці апазіцыйнай дзейнасці? Да. У якім годзе? В 11-м, кажется. Или в 6-м. Или в 6-м, наверное. Чаму ў гэты час менавіта? Ну, смотрите, поначалу все-таки Лукашенко не был еще таким, как бы, знаете, как паразита сложно вытянуть, если он корни пустил, да, а это было еще чуть-чуть, и казалось, это можно сделать легче, и вот я про это время сказал. Я очень люблю Миленкевича. Ага. Я был с ним знаком еще, когда он был руководителем избирательного штаба у Домаша, помните? Да, был таким. Да. Я тогда с ним познакомился, а потом он сам был кандидатом. Боже, с моей точки зрения, это лучший политик, который у нас был когда-либо. А які у вас такі да романтичних політиків, до таких філософського стану такое адношенне? Я думала, Чалых гэта прагматик. Гэта Романчук. Я думала, Чалых гэта прагматик, а ён вось про романтичных. А чаму? Чаму Миленкевич менавіта? Во-первых, ну, есть вещи, которые вы не знаете, а которые я знаю. Это человек, который всегда слушал. Людей? Да. Вплоть до того, что он, например, проводил такие сессии. Он говорил: я вот еду в Евросоюз, мне надо там что-то сказать. Ага. Давайте я послушаю экспертов, что они мне скажут на эту тему, что я могу из этого взять. Это пригоже. И это было прямо вот... Отчувание... Не я самый умный, а как бы, понимаешь? А, слухай, пригоже, да. Вот. Я очень люблю этого человека. Он прям желаю его здоровья. Так, всякого. здоровья так само. Да. Вот с моей точки зрения, это лучший политик, которого земля белорусская рождала. Добре, з політиками розібралися. Давайте економіка. Перш за ўсё, санкцыі супраць Беларусі. Яны, насамрэч, дапамагаюць зрынуть режим, наоборот. Конечно. Нет, смотрите, во-первых, они не являются инструментом свержения власти. Никогда. И не ставилась такая цель. Это допомога. Не. А инструмент чего? Очень просто. Уменьшить деньги. Ну, как бы, чтобы у него было меньше денег на что он хочет. Ну, с этими деньгами. А мы же знаем, что он хочет с этими деньгами. Он хочет нас мучить, ну, как бы. И у него основная эта задача, да? То есть, как сделать так, чтобы у него было меньше денег? И эту функцию санкции выполнили. Добре. Меньше денег, меньше грошей ад замежнікаў, напрыклад, і ад бізнесу. Ён пачынае браць гэтыя грошы з людзей. Гэта штрафы, гэта нейкія падаткі новыя. Неправда. России пачынае брать больше. Смотрите, с людей нет, потому что это удивительный феномен. Казалось бы, власть... которая настолько диктаторская, которая, в принципе, плевать на людей, она, на удивление, очень популистическая. Не имея обратной связи, ты вынужден выдумывать и придумывать, что же этим людишкам может понравиться, думает он. И он так часто не попадает. Но неважно. Но смысл в том, что он реально пытается что-то, как бы, вот... С Россией так тоже хороший феномен. Если он с России берет деньги, значит, и в России меньше денег. Ну, правда же? Ну, как бы, и хорошо. Так, але у всех гэтых гады, там, 30 гадоў, гэтай незалежнай, было 45 уже. Давайте я вам расскажу историю. Гроши были у России заўсёды. Давайте я расскажу историю. Я помню, когда я сейчас включаю экономиста, когда я общался с экономистами российскими, они говорили: ну,
мы вас субсидируем, говорили они. Я говорю, подождите, нет. Субсидии – это когда у вас прописано в бюджете отдельной строкой, где написано на содержание Республики Беларусь. Нет, этого же не было, говорю я. Значит, это была сделка. Свободная сделка, значит, в которой вы что-то покупаете. Осталось выяснить, что же вы покупали. И я тогда сформулировал. Вы покупали очень, очень дорогой товар под названием анестезия фантомных имперских болей. Анестезия фантомных имперских болей. Каб хоць нехта, я Пригожа. паклаў сваю лапку і патрымаю, як магу. А зараз у эканамічным плане вось беларуская эканоміка і яе рэальная залежнасць ад расійскай эканомікі. Не вось гэтыя людзі паразмаўлялі і набылі свае амбіцыі. Як зараз выглядае залежнасць ад гэтай расійскай? Знаете, в чем дело? Я понимаю, откуда ваш вопрос происходит. Я знаю и экономистов, которые его настойчиво форсят, что, мол, мы должны избавиться от зависимости. Знаете, я что скажу? Это не самая большая наша проблема. В русской экономике так все хреново, что это, правда, не наша большая проблема. А якая самая великая тады? А проблема в том, что этот человек 30 лет занимался херней всякой. Ну, вместо того, чтобы заниматься делом. Толькі пра эканоміку. Гэта пра чалавека, які ў кожнай галіне... Ну, погодите, но если вы как бы имеете систему, в которой один человек заказывает все и хочет что угодно, да, и представьте себе вот... Ну, блин, я даже не знаю, как это объяснить. Вы 30 лет у власти, да? Вы за это время могли сделать все, что угодно. А потом я слушаю, и он говорит... А мне дайте, пожалуйста, 3 вещи. Супертрактор, пресс-подборщик и доильный аппарат. Это без шуток, это реально. Я такой думаю, боже ты мой, ты понимаешь уровень мечтаний, да? Чёрт Слухайте, ну, у кожнага розныя мары. Вось мы марым пра новую Беларусь. Якой ты бачыш Беларусь праз 20 гадоў? Ці будзе Галоўнае даільны пытанне апарат сённяшняга у нас? дня. Через 20 лет не знаю. А давайте Эканамічна. пафантазуем. Караценька, але пафантазуем. Гэта будзе Швейцария? Нет. Это будет Монголия? Это будет частка Северная России? Корея? Не, подождите, пожалуйста, не торопите. Значит, дело в том, что проблема в том, что мы сначала будем иметь просто после Лукашенко будем иметь катастрофичный спад, просто катастрофический. Ну, это объективно. Потому что мы получили экономику, которая не может быть вписана в современную. Она может только жить на субсидии, она может только жить на дотации, она может только продавать с 15% скидкой. Там, ну, короче, это не конкурентоспособное ничего. Это ужас. Это просто будет... Вот как люди вспоминают трансформационный спад 91-го года, когда Советский Союз, это будет сравнимо и даже, возможно, больше. Те самые 90-е. Да, который человек рассказывал, что он же их типа избежал, а он фактически в это привел. А 20 лет, ну, это так далеко. А колькі часу патрэбна пасля Лукашэнкі, каб гэты спад вось пачаў хаця б выраўнівацца? Вот я и пытаюсь сейчас, что, ну, на 20 лет вперед я даже никогда... И вот честно, вы меня... Давайте на 10, крок на 10 гадоў. Это 6 гадоў прашло з 20-го года. 10 гэта не так шмат. Смотрите, значит, у нас есть конкретные преимущества, которые мы могли бы использовать. Но они тоже, ну, например, вот мозги, да, наши. Мы же знаем, что у нас очень классные люди, ребята и так далее, но они же в большинстве своем уже за границей. Попробуй, ну, то есть, и самое смешное, что я наблюдал, как я работал в России вблизи нулевых, я видел, каким ресурсом были эти экспаты, понимаешь, вернувшиеся люди с мыслью, что, черт побери, в устоявшейся как бы Европе, Америке мне не очень интересно, а здесь же движуха. Зрозумело, Сергей, пробач, коли ласка, у нас так вот, я хочу сказать, что мне кажется, что люди, возвращающиеся с мыслью, вот мы, ну, то есть мы применим наши знания, наш опыт,
Это будет невероятно. Ой, прыгожа. Хай гэта будзе лепшая парада. Хай так і будзе. Хай так і будзе. Я іду да Андрюшы. Дзякуй вялікі, я пайшла, бо навіны А мы пасядзім яшчэ. чакаюць мяне каментары да гледача. Не кожны з наших экспертаў мог адказаць на такое сапраўды складанае пытанне, якой будзе наша Беларусь праз 20 гадоў. І таму ім на замену прыходзяць наши шаноўныя каментатары. І вось што пішуць уласна. Пишут, например, что давайте не будем зазирать у будущую, навошна лишний раз себе хвалявать. Так само не хочется про это. А лишь это про мары. Колеры, что за стяг у нас такие? Ну, как-то давайте что-нибудь придумаем. Ничего не помогло. Передача улады в 2040 году, а может еще и в 2050-м, то бок люди не хочуть загадывать настолько и далеко. Мы и Францию, и Нидерланды зараз. Не перешкоджай. Нам треба просто горизонтально стаць. Беларусь цягам 20 гадоў пры найлепшым варыянце гэта мусіць быць краіна з моцным інстытутам прыватнай уласнасці. Бо цяпер гэтага няма. Чалавек, который ні чым не валодае, адпаведна не мае імпэту нешта вырашаць. Ну так правда? Мне падаецца, Беларусь праз 20 гадоў гэта Швецыя, Норвегія, вось нешта такое. Скандынаўскі сацыялізм. Так, але уявім сабе, што такое праз 20 гадоў скандынаўскі сацыялізм і што праз 20 гадоў як будзе выглядаць Швецыя. Я на вас пагляжу праз 20 гадоў. Уяўляем сабе, да. Мы, конечно, можа быць, дагонім, калі будем старацца. Але ўжо тыя, каго мы даганяем, будуць далёка-далёка. Дзіўна, што сёння і што ніхто не з каментатараў не напісаў нічога такога, як негатыўнага ці такога. Вы ўсё пра мары, пра романтыку. Мабыць, былі хто сказаў, што часткай Расіі будзем. Ёсць прагматыкі. Думаю, Беларусь чакаюць складанай дзесяцігоддзі, як па заказе тваім. Эканамічны і сацыяльны заняпад зараз відавочны, калі эканоміку і знешныя стасункі, то бок палітыку, у сучасным свеце можна падцягнуць за 10 год да ўзроўню 2017-го. Вперед в прошлое. Наперед минулое. Бо нібыта 17 год лічыцца таким росквітам як эканамічным, гэтак і быццам бы... Ну, дарэчы, так і было. І палітычным, і сацыяльным. Які? Росквітам. Палітычным. Год які? 17-й год. Не, 2017 год. Не, 1917 Нічога не памятаю про гэта, але мабыць, не памятаем, то бок было нармалёва. Ну, так, прайм-эра, як кажуць зараз, прайм-эра Беларусі была, як мне падаецца, 10 з 11-12 года, вось по 19 год. Так, з крызісу 2008. Пожалі ну, не, улічваючы ўсе крызісы эканамічныя, ўсё. І вось пішуць, а ведь эканамічны крызіс наўрад ці будзе такім страшным. Паліцы крамаў не апусцеюць. А вось калі перастануць плаціць заробкі, вось гэта будзе страх. А мне падаецца, беларусам можна вось гэтым неплачэннем заробкаў, невыплатамі пужаць, бо у нас усё яшчэ, нават у мяне, нават у людзей, якія працуюць там на ганарарнай аснове, у людзей, якія самі прадпрымальнікі, ёсць вось гэты, а вось калі заробак не прыйдзе, ўсё. Таму пасля пратэстаў мы ідзем на працу. Гэта тыя самыя фантомныя болі яшчэ з 90-х. Слушайте, давайте так станем. Бо гэты сцяг у нас нейкі атрымліваецца. Читаем далей. Про диктатуру все тут мы казали. Значит, и пишут, что диктатура у Беларуси адрозніваецца ад іншых. Да прыкладу, адрозніваецца ад Венесуэлы, бо больш нідзе не заганяць в Россию и не адушаць нацыянальнае. І гэта сапраўды, каментуе яшчэ адзін чалавек. У Таджикистане, Кыргызстане пагаджаемся, наўрад ці это высокія дэмакраты. Так вось, Таджикистане, Кыргызстане, гэтак далей не адушаць нацыянальную мову, не адушаць нацыянальны сцяг. Толькі людзей душаць. Толькі людзей. Нічога такога. Ну і хіба закончым ось таким. А вось у Паўночнай Карэі? А ось працяг, прабач. Ну і што сказаць? Беларусь праз 20 гадоў краіна, дзе не прыцясняюць беларускую мову, гэта база. Ось як памяняем мову, все зменіцца. Дзякуй вялікі. Хай гэта будзе са святам, шаноўнае гаспадарства. Ці з днём памяці і годнасці, не ведаю. Адны ўжо не з намі, другі шукаюць свой лёс. І соль на щоках вокзала, і зноў копца зламала, і песен прыгожых мала, малады ёсць. Сонечных дзён так мала, малады ёсць. Раніцай завітала, як рэдкі госць, і хмарамі